Мы, команда БНР-100, распачынаем грамадскую кампанію «Годна». За апошнія 3 гады мы зрабілі шмат годных справаў. Свята незалежнасці, мова-фэст, дзень волі, офлайн і онлайн акцыі і мерапрыемствы, якія сабралі тысячы беларусаў. Кампанія «Годна» – гэта пра ўсіх нас, беларусаў, якія хочуць жыць у сучаснай незалежнай краіне, грамадства якой аб'яднанае агульнай нацыянальнай ідэяй, свабодна прымае рашэнні, робіць выбар і годна нясе за яго адказнасць. Місія «Годна» проста і зразумелая – мацаваць незалежнасць нашай краіны, беларускую свядомасць яе народу, адказнасць грамадзянаў за лёс дзяржавы. Дзеля гэтага мы ўжо робім і будзем рабіць далей справы, якія яднаюць нашае грамадства на грунце беларускай ідэнтычнасці. Мы вельмі хочам, каб беларускае грамадства адчула патрэбу ў нацыянальнай годнасці і нацыянальнай ідэнтычнасці. Каб беларусы паверылі ў сябе і зразумелі, што мы годная, унікальная, свабодалюбная і сучасная нацыя. Прыйшоў час спыніць марныя намаганні канструяваць дзяржаўную ідэалогію постсавецкага ўзору. Трэба будаваць мадэрную, свядомую нацыю. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб да фармавання беларускай свядомасці далучыліся ўсе групы і пласты беларускага грамадства. І асабліва беларускі бізнес. Таму ўжо зараз кожны з вас можа стаць часткай каманды «Годна» і далучыцца да запланаваных намі на бліжэйшыя 2 гады мерапрыемстваў. Даследаванне нацыянальнай ідэнтычнасці, форум ідэі Беларусі, выданне кніг і здымкі ролікаў, фестывалі і творчыя конкурсы, крэатоны і бізнес-канферэнцыі пад агульным брэндам «Годна». Гэта ўсё мы запланавалі і хочам правесці з вашым удзелам. Ёсць як мінімум 3 варыянты, як далучыцца да нашай кампаніі. Стаць валанцёрамі на мерапрыемствах «Годна», падтрымаць кампанію праз збор сродкаў, ці стаць адным з арганізатараў ці актыўных удзельнікаў нашай каманды. Зазірніце на сайт «Годна.бай», там ёсць уся неабходная інфармацыя. І абавязкова падпісвайцеся на нашыя старонкі ў сацыяльных сетках. Усё будзе годна.